яны вынаходзяць нейкія новыя метады вербоўкі, а значыцца, ёсць нейкія групы людзей, якія аб'ядноўваюцца па інтарэсах і гатовыя на глебе таго, што яны аб'яднаныя на нейкіх інтарэсах, ісці і дапамагаць беларускім спецслужбам, расійскім спецслужбам. То бок хутчэй за ўсё гэта кажа пра тое, што вынаходзяцца нейкія такія субкультуры, якія гатовыя гэта рабіць. І гэта застаўляе напружвацца, таму што як фарміруюцца зараз гэтыя субкультуры, яны сфарміруюцца таксама праз соцсеткі. Праз соцсеткі, праз пэўныя чаты ў розных каналах. І гэта чаму еўрапейцы насамрэч яны больш і больш за кожнай такой навіны напружваюцца ў бок тэлеграму. Яны вельмі не любяць тэлеграму, у адрозненні там ад вось нашай дыаспары, ад беларусаў, увогуле ад украінцаў, расіян. Яны у іх няма даверу да тэлеграму, потому што ў тэлеграме вось нейкія такія групоўкі яны занадта хутчэй фарміруюцца.